Вітаю вас, ви самі чуєте сигнали, бачите деталі. Випуск 235 палітвязняў. Такого яшчэ не было. Што это азначае? Это пачатак працэса, які прывядзе да сур'ёзных зменаў. Пляскі курсаў даляраў – это таксама ўзаемазвязаны працэс, да чаго ён прывядзе. Што ўвогуле адбываецца, я хачу пагутарыць у гэтым відэа. А агулам мы жывем у такім гістарычным моманце, які бывае, можа быць, раз на 100 год, ці раз на 50, раз на 30. Вось нешта падобнае з канцом Першай сусветнай вайны, калі адныя імперыі знікалі, ствараліся новыя дзяржавы, ці вось пералом 80-х, 90-х, калі не стала СССР. Вось сёння адбываецца нешта падобнае. Канешне, гэта прывядзе да ашаламляльных зменаў у Беларусі, і ў прынцыпе все гэта разумеюць. Всякое может случиться. Ну, это вы видите. Ну а што думаеце вы? У якім стане беларусы вось у гэты гістарычны момант, наколькі яны прарасейскія там ці празаходнія, якія рэальныя настроі ў Беларусі, таму што беларусам трэба будзе рабіць выбар, які паўплывае на тое, як мы будзем жыць наступныя 100 год. І мы маем інфармацыю, якія настроі ў беларусаў, і пра гэта таксама ў гэтым відэа. Зараз ідзе цикл назапашвання сацыяльнай энергетыкі для наступнага выбуху. І тут нічога не зробіш, гэта працуе як фізічная заканамернасць. Што тычыцца выпуску палітвязняў? Это сур'ёзная рэч. 235 чалавек. Ніколі ў нашай гісторыі не бывала такога, каб адным махам выпусцілі такую колькасць людзей, дзякуючы Злучаным Штатам Амерыкі. Прытым выпусцілі Кацярыну Андрэеву, журналістку, якую ненавідзіць міліцыя, ненавідзяць рускамірцы. От вымушаныя былі выпусціць. Наста Лойка, праваабаронца, Марфа Рабкова, праваабаронца, міліцыі проста ненавідзелі іх. Блогер Пальчыс, якога ненавідзяць рускамірцы. Гэта вельмі цікавы сігнал. Каго ўвогуле не выпускаюць ні ў якую, гэта сваякоў вядомых палітыкаў, там Лябецкія, Бабарыкі, каб можна было іх дзёргаць, так, за мяжой, за нітачкі. І не выпускаюць тых, каго Лукашенко палічыў, што былі гатовыя на ўзброены супраціў супраць яго. Это Аўтуховічы, там чальцы ягонай каманды, Сергей Лісоўскі, якія нібыта, відаць, іх справакавалі, нібыта што-то там запускалі дроны, на нешта былі гатовыя. Но я думаю, што і па іх вырашаецца пытанне, што яны таксама змогуць выйсці на волю, атрымаўшы драконаўскія тэрміны, як за забойства. Працэс ідзе. Што патрэбна амерыканцам? Я чуў меркаванні, што у першую чаргу калій ім патрэбны. Для гэтага, каб весці з Беларусю справы, патрэбна пацяпленне рэпрэсіўнага клімату, нейкія намёкі на прававую дзяржаву, там, каб не было палітвязняў. І калій ім патрэбны, безумоўна. Але самае важнае, амерыканцам патрэбны ўплыў на Беларусь. Я неаднойчы тлумачу. Пасля таго, як амерыканцы пабачылі, што ў 2024 годзе у Беларусь прыбыў кітайскі памежны спецназ, там задумаліся, што кітайцы могуць у нейкі момант крытычны скарыстаць беларускі балкон там, для агрэсіі, нават не расейцы, а Кітай. Вы бачыце, якая геапалітычная заваруха, і уявіце сабе, штосьці пачынаецца там у Ціхаакіянскім рэгіёне, Тайвань, і паралельна з беларускага плацдарма, які пагражае Балтыі, Польшчы, Кіеву, таксама пачынаецца там канцэнтрацыя войскаў, агрэсія, сілы захада расцягнутыя. Ну і калі амерыканцы, хоць там могуць быць канфлікты з еўразвязам, з краінамі НАТО ў Еўропе, але калі трэсне тут, у еўразвязе, і калі гіпатэтычна там кітайцы там, ці Крэмль бяруць пад кантроль заходнюю Еўропу, не толькі заходнюю Еўропу, то это беда. Это аж важны слуп заходняй цывілізацыі. Это контроль над Балтыкай, потым контроль над Арктыкай. Там ужо недалёка і Злучаныя Штаты Амерыкі. Гэта прамая пагроза всяму заходняму свету і Злучаным Штатам Амерыкі. Таму Беларусь, это наканечнік расійскай агрэсіі, мае вялізнае стратэгічнае значэнне. Амерыканцы за тое, каб уплываць на Беларусь, гатовыя тут і інвестыцыі даваць, і бізнес весці. Я перакананы. І ў інфраструктуру ўкласціся, і дапамагчы будь-якімі спосабамі. Прытым ніякіх варыянтаў акупацыі там і гэтак далей. Канешне, патрэбна, каб былі там элементы дэмакратыі, прававой дзяржавы, я пра гэта казаў. Но самае важнае ўплыў, каб раптам з беларускай плацдарма не здарылася
якіх-небудзь ядзерных гісторый, там агрэсіі ў непатрэбны момант і гэтак далей. І вось яны метадычна па Беларусі працуюць вельмі вось так асцярожна, абдымаючыся з Лукашэнкам. І это спрацоўвае, як вы бачыце, будзе вялікая здзелка. Што патрэбна Расіі? Расейцам Беларусь патрэбна проста як вайсковы плацдарм. Пажадана ўвогуле без людзей. Не дай Бог, каб беларускамоўных не было. Каб яны там штосьці заяўлялі пра незалежнасць, ідзіце адсюль і гэтак далей. Проста вайсковы плацдарм. Для сцэнароў агрэсіі вайсковай, канцэнтрацыя войскаў, вайна ў названых кірунках, ядзерная правакацыя, каб у Беларусь в адказ прыляцела, варыянты анексіі, каб нейкія перамогі паказаць. Вот у межах саюзнай дзяржавы Беларусь вярнулася ў лона Масквы. Вось што ім было патрэбна. Но это з інтарэсамі амерыканцаў разыходзіцца. Хоць Расія і Амерыка, як бы, фактычна не ворагі, такія вось, не антаганісты адназначныя. Амерыканцы ўсё хочуць іх успрымаць як спарынг-партнёраў, да, там, партнёраў. Самае важнае для іх Кітай. Рэальна, я лічу, што гэта антаганісты. Тым больш, што Расія з Кітаем ў стратэгічным партнёрстве знаходзіцца. Што патрэбна Лукашэнку? І вось тут пляска валютных курсаў. Вы маглі гэта заўважыць. Я не кажу, што зараз здарыцца тут абвал эканомікі і даляр будзе каштаваць 20 рублёў, але амерыканцы распачалі вайну ў Іране. Бізнес пачаў утрымліваць капіталы у старым добрым правераным амерыканскім даляры. І аказалася, што і расейцам патрэбныя амерыканскія даляры. Вось у чым фокус. Яны адвязваліся там, да юаня спрабавалі падвязвацца, дэманстравалі аўтаномнасць. Ні халеры это так не працуе. І атрымаўся дэфіцыт амерыканскага даляра. І ўсё, і курс пайшоў угару, так, пачаў саслабляцца расійскі рубель да амерыканскага даляра. І тут жа проста ў момент, у тую ж хвіліну, тое самае з беларускім рублём. Таму што мы падвязаныя пад Расію экспартам на 70%. Крытычная залежнасць ад Расіі. Любая змена там, тут жа адбываюцца такія рэчы ў нас. Гэта бачыць рэжым, бачыць Лукашенка, эканамісты, там, не глупыя людзі. Яны разумеюць, што вот это зараз такія сігнальчыкі. А калі здарыцца надлом пуцінскай эканомікі, пра што папярэджваюць? А папярэджваюць, што ўжо гэта ўлетку можа здарыцца. Вось тады даляр можа каштаваць не 5 рублёў за даляр, так, беларускіх. Не 10, можа быць 15 і 20. Такія могуць быць сцэнары. Все, залатая жыла з Расіяй скончылася. Там наспявае эканамічны надлом. І это тут жа эфект на Беларусь. Сітуацыю трэба выпраўляць, і нашай будзе бяда, разруха і катастрофа. І Лукашенка вырашыўся на манеўр, і зараз праявяцца вельмі многія рэчы. Мне вельмі цікава, пра што гаварылі Лукашенка з Пуціным падчас апошняга візіту Лукашэнкі ў Маскву. Яны там, Пуцін яго спрабаваў падбіць на новыя агрэсіўныя планы, для нас фатальныя. Там канцэнтрацыя войска ў Беларусі, новая вайна ў кірунку Балтыі. Там жа ж нейкія правакацыі ў Нарве ўжо адбываюцца. Запусціць там зброю масавага знішчэння з Беларусі, каб адказ прыйшоўся па Беларусі. Варыянты анексіі. Мы не ведаем, што яны канкрэтна абмяркоўвалі, а можа быць, зразумелі, што ўсё, сітуацыя ўжо поўная гайка, і трэба проста захаваць аблічча. От Лукашенка, парай, памажы мне аблічча захаваць, трэба ўсё завязваць з вайной, але захаваць твар пры гэтым. Мы не ведаем, што там канкрэтна адбываецца, але калі варыянт, што ўсё, спыненне там вайны, нейкія здзелкі, меншая агрэсіўнасць, гэта для пуцінскага рэжыму канец, як паказвае гісторыя пасля сур'ёзных войнаў. Глядзіце вось, што здарылася ў Расіі пасля Першай сусветнай. Што здарылася пасля афганскай вайны, якая ні ў якое параўнанне не ідзе з вайной ва ўкраіне. Але калі все-таки яны не могуць спыніцца і плануюць агрэсіі, а Лукашенко тут ужо ідзе з Амерыкай на вялікія здзелкі, тут расейцы падстрахоўваліся прарасійскай пятай калонай. І вось гэтыя атрады ўнутраных войскаў МУСРБ, якіх там было 13, так, у розных рэгіёнах Беларусі, вось мы ўжо чуем, што аказваецца ўжо там атрад Буран у Гомелі, это ўжо вайсковая часць. Штосьці там 30-33. Такая ж вайсковая часць узнікне ў Берасці. І, напэўна, план, што вот все гэтыя атрады пераўтворацца ў вайсковыя часці. Паралельная армія, армія пракрамлёўская. Армія, якая, напэўна, ўжо сёння здольная правесці аперацыі
па самому Лукашенку, які наважыўся на манеўры. Вось калі такія планы ёсць, мяркую, што ўжо адносна хутка мы пабачым развязку гэтай гісторыі. Я паўтаруся, калі такія планы ёсць, таму што ў рэжыме ж таксама рыхтаваліся, да, як процідзейнічаць з гэтым канструктам. Паглядзім, як Лукашенко падрыхтаваўся, што будзе, таму што трэба будзе вот этих архітэктараў рэпрэсій, стане пытанне, іх трэба будзе прыбіраць, а ім не вельмі хочацца, у іх амбіцыі. І гэта таксама, это вось той самы варыянт міжусобіцы ў вертыкалі, так, крывавай міжусобіцы, які можа здарыцца. І калі здарыцца, то это адбудзецца адносна хутка. Агулам, паглядзеўшы на то, як дзейнічаюць Злучаныя Штаты Амерыкі, завязваецца вельмі сур'ёзны варушняк, і ўсім суб'ектам ёсць справа да Беларусі. Трампу, Пуціну, Сі Цзіньпіню. Вось такое нашае стратэгічнае становішча вельмі важнае. І выкарыстоўваць яго ў будучыні трэба будзе. Мы заслугоўваем, дзякуючы такому становішчу, такой ролі. І я думаю, ўжо вы разумееце, што будуць ашаламляльныя змены. Можа быць і гэтай вясной. Ну, у агляднай перспектыве, як сказаў Павел Севярыніц у маёй перадачы «Карані праблемы на Белсаце», я з ім абсалютна згодны, што так будзе, што час прыспеў. Всё, гістарычны момант мы назіраем вось за гэтай завязкай і развязкай. А што нашыя людзі? Якія рэальныя настроі ў Беларусі? Няма ж ніякой сацыялогіі, таталітарызм. Ёсць такая беларуская сацыялагічная група, дзе працуе Геннадзь Коршунаў, іншыя супрацоўнікі Інстытута сацыялогіі Акадэміі навук. А Коршунаў быў кіраўніком і падзяліўся звесткамі за 2020 год, што рэальны рэйтынг даверу Лукашэнкі быў там 20+%, не 50, не 70, не 90, як это всю дарогу даводзілі, а вось ён быў такі вось, 30% не было. Разумееце, это пройгрыш на выбарах. Не гледзячы на прапаганду. Ну і сёння, не гледзячы на тое, што там мільярды былі ўкінутыя ў прапаганду ў Беларусі, хутчэй за ўсё вот это адсотак такі 20+. Адсотак даверу Лукашэнку ў Беларусі, калі вот усіх выбарцаў узяць. Такая рэальная сітуацыя. Потым быў такі выцек, які рэжым наўмысна зрабіў. Это ўжо, напэўна, той жа Інстытут сацыялогіі гэтым займаўся. Што думаюць беларусы? Адкуль яны ўвогуле ўзяліся? Якія нашыя протадзяржавы? І быў выцек, што мы зло на Масквы. Так думаюць толькі 3% беларусаў. А 33%, блізу гэтага была лічба, думаюць, што наша протадзяржава – гэта полацкае княства. А яшчэ такі ж адсотак думаюць, што все-таки не полацкае княства, а вялікае княства літоўскае. І той варыянт для нас добры. Але ніякім чынам ні Расія, ні Масква. Вось што было самае цікавае. Тут жа допісы ты прыбралі, все, яго не... Ну, все, это разышлося па медыях, это такая спецаперацыя была паказаць, што все-таки мы вот не саюзнае государство, і мы не Расія. Но што думаюць нашыя людзі? Все-таки праводзяцца нейкія сацыялагічныя даследаванні, і сацыолог, доктар навук Андрэй Вардамацкі, канешне, ён кажа, што немагчыма гранічна дакладную карцінку з Беларусі пабачыць, але вось якія тэндэнцыі заўважыў прафесіянал. Людзі гавораць, ну так, Еўропа. Вось, Еўропа гэта добра, дарогі, магазины, школа, адукацыя, фінансы, тэхналогіі і гэтак далей. Але Еўропа нас не хоча. Вось. Или інший выбор – Росія. Люди говорять, так, Росія своя, мова, там легко доехать, заробки і гэтак далей. Але Росія – агрэсар. І на выходе, напрыканцы атрымоўваецца, што нават калі чалавек робіць свой выбор, так, геапалітычны фінальна, ці ў той бок, але гэта суправаджаецца таким шэрагам «но». Наконт России можно казаць, што існуе такі феномен тактычнай геапалітычнай любви. Што я имею на увазе? Люди говорят так, мы зараз павінны трохі пакахаць, полюбіць Россию, таму, што каб не было Марыуполя. Разумееце? Трэба трошки полюбіць. І гэта працуе як матыватар. Гэта працавала моцна ў Грузіі як матыватар, калі, значит, Іванішвілі праводзіў прадвыбарчную кампанію сваю,
то яны расклеивали такие фотки, шмат где в Грузии, и фотка с двух частин состояла. Одна частина квітнеючая Грузія, а іншая частка разбомбленный Мариуполь. И пытание было: вы хотите Мариуполь? Калі вы не хотите, каб было як в Мариуполе, так голосуйте за нас. Вот гэта и есть тактическая геополитичная любовь, разумеете? Трошки надо полюбить, каб не разбомбили. Папярэдняе відэа на пары было з такім украінскім экспертам Арці Грынам. Ну рэальны вось ветэран двух вайсковых кампаній вось гэтай поўнамаштабнай вайны. Што ён думае пра Беларусь, геапалітычныя працэсы, пра беларусаў? Ён сказаў, што беларусы адрозніваюцца народнай мудрасцю. Вось не было шансаў у 2020 годзе, каб прыйшла дэмакратыя, пратэсты перамаглі. Патапілі б расейцы ўсё ў крыві, не было такіх шансаў абсалютна. І беларусы сцішыліся, праводзяць такую вось, паводзяць сябе вельмі акуратна для таго, каб агрэсар проста Беларусь не пераехаў. Тое ж самае робяць грузіны, пра што кажа і Вардамацкі. Это нічога не азначае ніякой прарасейскасці, а это азначае вось народная мудрасць. Мы ж шмат год былі пад акупацыяй і змаглі захавацца. А калі адкрыецца, як гавораць, в акно магчымасцяў, калі здарыцца гэты момант, вот эта змена гістарычная, то нашыя людзі ўжо падрыхтаваныя. Усё жыццё адбывалася так, што гэта быў бівектарны выбар. Альбо Расія, альбо Еўропа. Зараз з'яўляюцца новыя геапалітычныя накірункі, так, і ўжо там можна гаварыць, напрыклад, не бівектарны выбор Европа ці Россия, а, напрыклад, квадра такі выбор. Напрыклад, Балта-Чарнаморская унія. Балта-Чарнаморская супольнасць. Абарончы пояс Европы. Але не гэта самае важнае. Мы яшчэ гэты праект называем інтэрмарыумам. І самыя прагрэсіўныя людзі, напрыклад, экс-прэзідэнт Румыніі Клаус Йоханнес, этнічны немец, дарэчы, ён таксама быў прыхільнікам інтэрмарыума. От чалавек, які мог стаць кіраўніком НАТО, но ў выніку выбралі кан'юнктурнага Рюта, там, ці прызначылі. Таксама думаў пра інтэрмарыум. Відавочна, што якія-небудзь немцы і французы не хочуць, каб тут беларусы дамінавалі, развіваліся, былі з імі там аднаго ўзроўня. А мы этого хочам, правда? Тым больш так было ў гісторыі. Вялікае княства Літоўскае, абсалютна, ну, не гегемон у Еўропе, так, але такая сусветнага ўзроўню дзяржава. Ну, дык відавочна, раз так у гісторыі было, вось Беларусь, краіны Балтыі, стратэгічнае партнёрства, гарызантальнае, вертыкальнае, Украіна, багатыя тэрыторыі, аб'яднаць патэнцыялы насельніцтваў. Тут жа Польша, якой таксама, напэўна, немцы не хочуць, каб палякі дамінавалі. Ну, што там хочуць палякі, я да канца не разабраўся, шчыра вам скажу. Але калі можна было б дзейнічаць у партнёрстве, всім было б добра. Утварыўся бы новы геапалітычны цэнтр, які б уплываў на всю планету Зямля. Пры партнёрстве, скажам, са Злучанымі Штатамі Амерыкі. А як вам такая ідэя? Вот беларусы думаюць пра гэта. Я скажу вам так. Калі атрымаецца ўнікнуць катастрофы, варыянтаў з вайной, а калі это будзе, это ў хуткім часе пачне сябе праяўляць, варыянтаў там ядравых правакацый і гэтак далей, а выглядае, што ў Расіі няма ўжо сілушкі пайсці на такую рызыку. І нават калі Пуцін захоча, все-таки там знойдуцца розумы, якія спыняць, так, і Расія дэстабілізуецца. Прынамсі, вот гэты пуцінскі рэжым. Ну, то у нас вельмі сур'ёзныя перспектывы. Такія сур'ёзныя, пра якія гадоў 10 нават нельга было марыць, а сёння зразумела, і свет зразумеў, наколькі важная Беларусь, і перспектывы мы маем, а беларусы, як мудры народ, ужо ведаюць, што рабіць. Я вось у гэтым перакананы, гляджу на будучыню з аптымізмам, хоць рызыкі ёсць. Час вельмі цікавы, давайце разам назіраць, як будзе разгортвацца сітуацыя.